Бацька мой быў падобны на гругана. Мне прыйшло гэта ў галаву, калі я быў яшчэ хлапчуком. Убачыў аднойчы ў ніве малюнак, нейкую скалу, і на ёй Наполеона з яго белым жывоцікам і ласінамі у чорных кароткіх боціках, і раптам засмяяўся ад радасці, успомніўшы малюнкі у полярных путешествиях Богданова. Да таго ж падобны здаўся мне Наполеон на пінгвіна. Пасля тужліва падумаў, а тата падобен на гругана. Бацька займаў у нашым губернскім горадзе вельмі паважную службовую пасаду, і гэта яшчэ больш сапсавала яго. Думаю, што нават у тым чыноўным грамадстве, да якога належаў ён, не было чалавека больш цяжкага, больш пахмурага, маўклівага, холадна-жорсткага ў павольных словах і ўчынках. Вясною таго года я скончыў ліцэй і, прыехаўшы з Масквы, проста здзіўлены быў, нібы сонца заззяла ў нашай раней да таго мёртвай кватэры, усю яе асвятляла прысутнасць той юнай, лёгканогай, якая толькі што змяніла няньку 8гадовай Лілі, доўгую пляскатую бабулю, падобную на сярэднявечную драўляную статую якой-небудзь святой. Бедная дзяўчына, дачка аднаго з бацькавых падначаленых, была яна ў тыя дні бясконца шчаслівая тым, што так добра ўладзілася зараз жа пасля гімназіі, а пасля і маім прыездам, паяўленнем у доме равесніка. Але ж да чаго была пужлівая, як баялася пры бацьку за нашымі цырымоннымі абедамі, кожную хвіліну з трывогай сочачы за чарнавокай, таксама маўклівай, але рэзкай не толькі ў кожным сваім руху, але нават і ў маўклівасці Лілей, якая нібы заўсёды чакала нечага і ўсё неяк з выклікам круціла сваёй чорнай галоўкай. Бацькі за абедам не пазнаць стала. Не кідаў цяжкіх поглядаў на старога Гурыя, які ў робленых пальчатках падносіў яму ежу, тут што-небудзь гаварыў, спаквалялі, гаварыў, звяртаючыся, канешне, толькі да яе, цырымонна называючы яе па бацьку «Шаноўная Алена Мікалаевна», нават спрабаваў жартаваць, усміхацца. А яна так саромілася, што адказвала толькі бездапаможнай усмешкай, плямамі чырванела тонкім і далікатным тварам худзенькай бялявай дзяўчынкі ў лёгкай белай блузцы з цёмнымі ад гарачага юнага поту пад пахамі, пад якой ледзьве пачыналіся маленькія грудзі. На мяне яна за абедам і воч падняць баялася. Тут я быў для яе яшчэ страшней за бацьку. Але чым больш старалася яна не бачыць мяне, тым халадней касавурыўся бацька ў мой бок. Не толькі ён, але я разумеў, адчуваў, што за гэтым пакутлівым стараннем не бачыць мне, а слухаць бацьку і наглядаць за злой, непаседлівай, хоць і маўклівай Лілей, затоены быў зусім іншы страх, радасны страх нашага агульнага шчасця быць адно каля аднаго. Яна старалася рабіць выгляд, што лічыць усё гэта за мілыя жарты, прымушала сябе зазіраць на яго, усміхацца, а я, нібы і не чуючы нічога, раскладваў пасьянс Наполеон. Ён жа пайшоў аднойчы яшчэ далей, раптам вымавіў, кіўнуўшы ў мой бок: «Вось гэты малады чалавек таксама, мабыць, марыць. Памрэ, бач, у нейкі час татка, і будуць у яго куры не кляваць золата. А куры дык і па праўдзе не будуць кляваць, бо кляваць не будзе чаго. У таткі вядомая рэч, сёе-тое ёсць, напрыклад, маёнтачак на 1000 дзесяцін чарназёмаў Самарскай губерні, толькі наўрад ці сынку дастанецца. Не надта ён свайго татку любіць стараецца. І, наколькі разумею, выйдзе з яго мантач першай ступені».
Была гэта апошняя размова ўвечары пад Пятра, вельмі мне памятная. Раніцаю таго ж дня бацька паехаў у сабор, з сабора на снеданне да імянінніка губернатара. Ён і без таго ніколі не снедаў у буднія дні дома. Так што і ў той дзень мы снедалі ўтраіх, і пад канец снедання Ліля, калі падалі замест яе ўлюбёных хрушчоў вішнёвы кісель, пачала пранізліва крычаць на Гурыя, стукаючы кулакамі па стале, сашпурнула на падлогу талерку, затрэсла галавою, захлебнулася ад злых рыданняў. Мы так-сяк дацягнулі яе ў пакой, яна брыкалася, кусала нам рукі, упрасілі яе супакоіцца, паабяцалі жорстка пакараць кухара, і яна сціхла нарэшце і заснула. Колькі трапяткой пяшчоты было для нас нават у адным гэтым у сумесных намаганнях цягнуць яе раз-пораз, дакранаючыся рукі адно аднаго. У пачатку ліпеня Ліля захварэла, аб'еўшыся маліны, ляжала, паволі папраўляючыся ў сваім пакоі, ўсё малявала каляровымі алоўкамі на вялікіх лістах паперы, прышпіленых да дошкі, нейкія казачныя гарады, а яна міжволі не адыходзіла ад яе ложка, сядзела і вышывала сабе маларускую кашулю, адысці было нельга. Ліля тут што-небудзь патрабавала, а я прападаў у пустым ціхім доме ад бясконцага пакутлівага жадання бачыць, цалаваць і прыціскаць да сябе яе. Сядзеў у бацькавым кабінеце, што папала, беручы з бібліятэчных шафаў і намагаючыся чытаць. Так сядзеў я і ў той раз, ужо над вячоркам, і от раптам пачуліся яе лёгкія шпаркія крокі. Я кінуў кнігу і ўскочыў. Што, заснула? Яна махнула рукой. Ах, не, ты не ведаеш. Яна можа па двое сутак не спаць, ёй усё нічога, як усім вар'ятам. Прагнала мяне шукаць у бацькі нейкіх жоўтых і аранжавых алоўкаў і, заплакаўшы, падышла і схіліла мне на грудзі галаву. Божа мой, калі ж гэта скончыцца? Скажы ж яму нарэшце, што ты кахаеш мяне, што ўсё роўна нічога ў свеце не разлучыць нас. І, падняўшы мокры ад слёз твар, парывчата абняла мяне, задыхнулася ў пацалунку. Я прыціснуў яе ўсю да сябе, пацягнуў да канапы. Ці мог я што-небудзь думаць, памятаць у тую хвіліну? Але на парозе кабінета ўжо чулася лёгкае пакашліванне. Я зірнуў цераз яе плечы. Бацька стаяў і глядзеў на нас. Пасля павярнуўся і, горбячыся, пайшоў. На абед ніхто з нас не выйшаў. Увечары да мяне пастукаўся Гуры. Татка просіць вас зайсці да яго. Я ўвайшоў у кабінет. Ён сядзеў у крэсле перад пісьмовым сталом і, не паварочваючыся, пачаў гаварыць. Заўтра ты на ўсё лета паедзеш у маю самарскую вёску. Увосень падавайся ў Маскву ці ў Петербург шукаць сабе службы. Калі ўздумаеш не паслухацца, навек рашу цябе спадчыны. Але мала гэтага. Завтра ж папрашу губернатара зараз жа выслаць цябе ў вёску этапам. Цяпер ідзі і больш на вочы мне не паказвайся. Грошы на праезд і на дробныя выдаткі получыш заўтра праз чалавека. Пад восень напішу ў вясковую кантору маю, каб табе выдалі некаторую суму на першы пражытак у сталіцах. Бачыць яе да ад'езду ніяк не спадзявайся. Всё, шаноўны мой, ідзі. Тая же ночі выехаў я ў Ярослаўскую губерню
у вёску да аднаго з маіх ліцэйскіх таварышаў, пражыў у яго да восені. Увосень па пратэкцыі яго бацькі паступіў у Петербург у міністэрства замежных спраў і напісаў бацьку, што назаўсёды адмаўляюся не толькі ад яго спадчыны, але ад усялякай дапамогі. Зімою даведаўся, што ён, пакінуўшы службу, таксама пераехаў у Петербург з найпякнейшую маладою жонкою, як сказалі мне. І уваходзячы аднойчы ўвечары ў партэр у Марыінскім тэатры, за некалькі хвілін да таго, як падняць заслону, раптам убачыў і яго, і яе. Яны сядзелі ў ложы каля сцэны, ля самага бар'ера, на якім ляжаў маленькі перламутравы бінокль. Ён у фраку, сутулячыся як груган, уважліва чытаў, прыжмурыўшы адно вока, праграму. Яна, трымаючыся лёгка і стройна, у высокай прычосцы белявых валасоў, ажыўлена азіралася навокал, на цёплы партэр, што зіхацеў жырандолямі і мякка шумеў і напаўняўся, на вячэрнія плацці, фракі і мундзіры тых, што заходзілі ў ложы. На шыйцы у яе цёмным агнём пабліскваў рубінавы крыжык, тонкія, але ўжо акруглелыя рукі былі аголены. Нешта падобнае на пеплум з пунцовага аксаміту быў прышпілены на левым плячы рубінавым аграфам.